Все ближе, здесь сижу к телевизору, ем суфетки. Поперки с Линой примацовываю до стенки. Одночасово докладно на пиропынках колупаю пальцем шкарпет как дырку. Размалевываю ашатыры уздовши, поперок и поперок и уздовши. Я злостный, колюши вож, и волки растут на спине. Ты по телефону уж тяни. Милан вешер. Шестовали на скалы ветливо и ласкаво, наливали горелку, титуангельский ром, у кафе ласкала, лашила, миловала, обурывшись у сетью справа, коленку еле под столом. Тільки не поспішай, бо не встигаю за тобою. Коли в очах темнее, мне хочется просто укленчить. О боже, хочу до мамы, до таты хочу на плечи. Кабы пынуться у дзяцінстве, як колись хавацца ў шафе сярод кажухоў і шапак, цукеркі цягаць з буфету, ды красці ў суседа слівы. І быць маленькім і лёгкім, і ёкашу маць шчаслівым. Гэты чалавек, едучы з Беларусі ва Украіну, сказаў, на дні незалежнасці ў Менску ўже выбухнула бомба, цяпер мы едзем сюды. Віталі Рыжкова, Магілёў. Бомба ў беларускай паэзі. Добрый вечер всем. Добрый день еще. Так, мы так долго ехали, я хвалюсь и не веду, что выпачать. Верш каля самурайской тематики. Дагэтуль ты мог порезать себе одно целлюлозной паперой. Блытаў сонца ўсход з божым дарам, як камадор Мэтью Перы. Меў цікавасць дзяцінства адно да хрушчоў, схаваных у лісці клёнаў. Высветліў, што няма ад іх аніякай карысці. Верыў, што сапраўдны мужык не складае вершаў. І наўрад ці ў стасунках жанчыны не вершнік. Быў, як людзі, спрабаваў перасунуць фудзі. Чуў, што ў парку бывае піва і сакура, all inclusive. А ніводнага разу вачыма ў поўню не цэліў. І не веду, з чым параўнаць чалавечае цела. Жыў з бацькамі і сала катаў па катанне. І не ведаў, з чым параўнаць сваё існаванне. З берлінскай сцяной напрыканцы 89-га. З аўтамабілем, створаным выключна з мэтай краш-тэсту. З мірнасцю савецкага атаму напярэдадні выбуху. З ледзяшом, што сарваўся з-пад даху ў весну. Так і было. Паводле сваёй бяздарнасці, лёс дагэтуль ішоў, як ішоў. Ды нешта з табою здарылася. Толькі што не спрацавалі мантры, не раскрыліся чакры. Ты сёння моўчкі разрэзаў жывот, крыж на крыж. Плача параненая касуля ў падпаленым полі. Робіцца рогі яе жырандолі і паволі. Хістае кадзілам зямлю пад яе залатымі нагамі. Хоць ты і танка складай, хоць рабі арыгамі. Вершык я вось так на адмысловую спёку падабраў. Такіх нізовых сламовых чараў. Паслухай, такая спёка, што ўзнікае недавер да ўсяго, ці то сапраўды халодны ветрык прабягае па тваім целе, ці то пачынаецца эпілептычны прыпадак. То былі толькі першыя вевы, а цяпер вецер падвесіць цябе за вены, ён аджыўся і ўжо не сумуе, досыць яму. Адмялі самум, і ты думаў, гэта так сабе лёгка. А цяпер ён кажа супраць законаў лёгікі, я адсюль цябе ўніз знясу. Рукі прэч з майго бізнесу, тут нам насамрэч складана ўсё. Развялося вершаскладальнікаў. Глядзі, дзяўчаты, якія грудастыя, але ніхто ніколі не дасць табе. У кавярнях не вяртаюць рэшту, і правільна, не пішы вершы. Уладковайся ў офіс, на завод уладковайся, будзе добра, не пішы ніколі, ўсё, прайдзіся па школах 1 верасня, не захапляюцца зараз вершамі. І калі дагэтуль не даеш мне веры, сядай за стол, і не пішы вершы. Але ж мусіш бегчы за ветрам, як за братам стрыечным, безнадзейным п'яніцам, што з дзяцінства лічыў цябе завернутым, раз ужо тут такое высвятляецца. Такія маленькія твае вершы, што без перашкодаў залятаюць у вока, асабліва калі спёка, ці то выплакаць іх хочацца, ці то зразумець, што гэта было. Прошу, выбачайте. Называецца прысвята асабліваму і надміру распаўсюджанаму нині типу жінок. Нестримні дні, самотні ночі. Ще вчора був четвер, сьогодні середа. На що марнуються твої літа, дівочі? Куди життя твого стежина заверта? О 7 ранку вибух, прокидайся. Сніданок? Ні, сьогодні без. Мерщій, мерщій. Підфарбувати губи на останок? Ну от і все, мобілка кличе в бій.
вперед, в атаку, штурмувати безкінечні цифри. Імейли, факси, звіти, неосяжне і т.д. Повітряні млинці печеш, чужі будуєш мрії. Але гасаючи по колу, ти від себе не втечеш. Що швидший крок, то менше шансів. А замість грошей – самота. Порожні темні вікна, а будильник вранці не поцілує твої стомлені уста. Ну от скажи тепер, кому потрібні ці стратегії і бізнес-планування, якщо заради них ти втратила кохання? Віч перший. Я новомодний тимчасовий стиляга, маю на собі максимум два кольори. Строкато-сірий та отруйно-абрикосовий. Не завадить тонкий шкіряний нашийник з довгим аж лінія життя ланцюгом, з дебелим важкими ланками. Тому рука, що його тримає, тобто цей ланцюг, має бути твердою та сильною, з твердими тонкими пальцями. Торбинка мені не знадобиться, у мене достатньо кишень, набитих війною. Взувачка доволі зручні, смугасті мокасини. Добре, що не сандалі, бо часто ніг моїх не помічають, плутаючи їх то з трамвайними сходниками, то з тротуарною плиткою. Для грошей у мене є банки, скляні, пластикові, жерстяні. Гроші мені виплачує міцна і сильна рука з тонкими і твердими пальцями. Оплата конкурентна, стабільна та своєчасно. За ці гроші мені дозволено себе побалувати походами до Макдональдсів тричі на тиждень і щоранковими споживаннями на ще серце соєвих ковбасок до пухких розпарених мівінних виробів. А ще мені виплачують додаткові премії за антигламурну, антирекламу, антиздорового способу життя. Хоча моє тіло при цьому повинно мати бездоганний вигляд. І тут мене рятує швидкий обмін валют. Багато чим приходиться ризикувати, але чого не зробиш задля того, щоб набити грошиками ту саму по саму зав'язку черговий трилітровий слоїк, а парочку інших використати на придбання чергового сірого заплямованого ганчір'я. Кияни, а донишани. Матері вечер, штуця, матері вечер, штуця, матері вечер, штуця.